Я быў у ШИЗО з 6 жніўня 40 дзён правёў у Віцебску. Потым калі мяне пасадзілі ў СІЗА, я сядзеў на СІЗА месяц. Потым я выйшаў толькі 29 кастрычніка, адразу ж 1 лістапада мяне на 20 дзён у ШИЗА пасадзілі ў гарадок. Калі прывезлі на суд 21 лістапада, 24 суд адбыўся, адразу 25 паехаў назад. Таму тут за кожны эпізод, ну, задзяўбешся распавядаць, таму што гэта было такое забоўтванне, як кажуць, па бесу, таму што абсалютна без межа. Вось за 3 месяцы у меня 11 парушэнняў. Усім выпісвае са старта 10 сутак і без выхаду на працу. Я спачатку не разумеў, а чаму без выхаду на працу? А потым, калі ты сидзіш суткі, 10, 20, 30, ты разумееш, што ўжо хаця б пайшоў бы снег там прыбраў міліцыянтаў, на людзей бы паглядзеў, па ветрам бы падыхаў. А ты сидзіш без працы ў этой камеры з раніцы да вечара і просто марнуешся. І гэта псіхалагічна. Самае слоўны момант ўсё ж такі да фізіялагічных нейкіх прывыкаеш, гэтых момантаў там неяк прыстасоўваешся, але псіхалагічна гэта вельмі цяжка.